які знайшоў для сябе не так давно, калі спрабаваў вырашыць пытанні, як мне лепш рабіць свае трансляцыі раблю. І па гэтаму вам сёння вельмі шмат чаго цікавага пакажу. Пачну з таго, што є першыя дадзеныя экзіт-полаў. Як бачыце, вось такі сайт выдае, не ведаю, што гэта было, але чамусьці разарвалась трансляцыя, не зусім зразумела чаму. І людзі, якія былі, адвалілись. Ну нічога, прыходзьце зноў, і я думаю, што зноў прыходзіць людзей на трансляцыю. А зараз выйдзем на мой канал, паглядзім, як у мяне там наогул справы з трансляцыяй, што ў мяне тут адбываецца. Пакуль няма народу. Пару хвілін, гаспадарства. Дарэчы, калі хтосьці, ідзе жывы эфір і двое гледачоў. Адзін з іх, вядома, я. Таму, калі гэтая тэма лічыце, што цікавая і карысная, дзеліцеся ёй. І пагаворым пра выбары. І вось у мяне пыталі некаторыя, а навошта? Навошта мне гэтыя выбары в Арменіі? Што табе да іх? Сидзі ціха і не рыпайся. Ну, па шчырасці, мне таксама было доўгі вельмі час, не цікава. Што ж тут в Арменіі гэтыя выбары? Я ўсім казаў, што я не буду здымаць, не буду абсалютна, фу. І вось, некаторы час таму я змог адрамантаваць свой фотоапарат, як хворы фотограф, хворы крышачку рукі свербець пачынаюць, калі трымаеш у руках фотоапарат. І заадно блогер мяне прям падарвала. Ё-маё, гэта ж гістарычная падзея, столькі вакол усяго адбываецца. Ну як я зусім нічога не раскажу і не пакажу. Тым больш, што калі добра падумаць, гэтыя выбары будуць уплываць на далейшы лёс не толькі Арменіі, грамадзян Арменіі, а і тых эмігрантаў, такіх як я, беларусаў, напрыклад, украінцаў, і іншых, да ўсіх па сутнасці, і іранцаў, і расіян, у прынцыпе, хай уже з імі. Будзе ўплываць на лёс абсалютна то, як пройдуць выбары, якія будуць вынікі. Па законе вынікі самыя першыя афіцыйныя будуць апублікаваныя заўтра, а канчатковыя толькі праз тыдзень. Поэтому гэта ўсё папярэднія вынікі, то, што і я раскажу, то, што я пакажу, і яны яшчэ явна будуць мяняцца. Мне вось, напрыклад, прыслалі інфармацыю, што вось такое медыа выдала, што перамагае на дадзены момант партыя Пашыняна. Пытанне ў тым, што вось так вось мне пераклаў гэта GPT-чат. Ён чамусьці напісаў, што перамагае Качаран, а грамадзянскі дагавор партыя Пашыняна набрала толькі 17,5%. Ну, цікава, канешне, думка. Вось для параўнання дадзеныя экзіт-полаў з аднаго з участкаў в Арменіі, взята са старонкі Радыё Свабода Арменіі. Тут іншыя вынікі, горад я называць не буду, в прынцыпе, все равно ён большасці з вас, які мне нічого не скажа. Не вывучыў я пакуль геаграфію Арменіі нармальна. Але вось тут, напрыклад, грамадзянская дамова атрымала 49,64%, а моцная Арменія, іх галоўны супернік 24,82%.
Дарэчы, хто я і чаму я пра гэта наогул раблю стрым. Я Зухзміцер, канал мой беларускамоўны. Поэтому, само собой, вся коммуникация по-беларуску на гэтым канале. И все, кто сюды зайшлі, згодныя з тым, што жыве Беларусь, слава Украіне і Сакартвэла гаўмарджос. Ну, прывітанне і пачатак праехалі і рушым далей. Цікавая сістэма арганізацыі проходжения в парламент в Армении. Армения, до речі, парламентская республика. Поста президента, здаецца, тут, у прынцыпе, нават фармальнага няма. І галоўная фігура ў краіне – гэта прэм'ер-міністр. Прэм'ер-міністр, які кіруе ўрадам, які зноў жа з дапамогай кааліцыі утвараецца. По законах Армении є порог проходження у парламент. Калі гэта одна партия, як, напрыклад, грамадзянская дамова, як вы бачыце, партия Пашиняна, там дастаткова набраць 4%, каб пройти у парламент. Ну, по гэтаму, напрыклад, партия «Демократия и закон» на гэтым участку, «Демократия, закон, парадок», «Новая сила», «Меритократичная партия», «Осветленная Армения» не проходит, потому что яны не пройшли гэты порог проходження. Калі коалиция утвараецца з двух партий, от 2 до 4, то там уже трэба набрать 8%. Поэтому, напрыклад, блоки, такие як «Моцная Армения» и «Армения», по-любому проходят. Але, в залежности блок з сколькі партий. Калі блок раптом з больш чым 4 партий, то там порог прохода 10%. Дарэчы, партия «Квітнеючая Армения» вось на этом участку по-любому проходит. Але зноў жа, калі яна набере дастаткова голосов по всей Армении, а не только тут. Что ж такое выборы в Армении? Далей, дарэчы, будуць фотки. Як я іх бачыў, як іх назіраў. Агітацыя, як на мой погляд, акрамя вось таких акцый, праводзілась не толькі партыяй. Грамадзянская дамова вельмі вялікая імпрэза на цэнтральнай плошчы Рэспублікі в Армении, а і колькімі днямі раней да яе некаторыя партыі, здаецца, блок «Моцнай Армении» таксама праводзіў штосьці падобнае зноў жа на плошчы Рэспублікі. Гэта, дарэчы, паказнік таго, што як бы там ні было, а гэта, хай можа не дасканалая, але дэмакратыя. То, што зараз існуе в Армении. Проводились в самых розных частках Еревана сярод белага дня і не на самых ускрайках, а в лепшых месцах Еревана, у тым ліку, напрыклад, там, дзе я зараз жыву, Норку, каля гандлёвага цэнтра, збоку, каля помніка, мітынгі. Я не цікавіўся на той момант мітынг якой сілы, але мітынгі былі шматлюдныя, людзі здымалі. Яшчэ одна цікавая асаблівасць. Ездзілі, як іх называў, тачанкі. По ўсяму гораду ездзілі джипы, джипы-пікапы, якія праз гукаўзмацняльнікі якую-то агучвалі агітацыю, і ззаду было заўжды па 2 сцяга. Альбо сцяг партыі, альбо сцяг Арменіі і сцяг партыі, альбо сцяг Еўрасаюза і сцяг партыі. Спрабаваў іх сфоткаць багата разоў, але штука ўсё ў тым, што яны даволі хутка праязджалі, з'яўлялись заўжды нечакана, і у мяне ні разу гэта не атрымалось запечатлець кадр з гэтымі агітацыйнымі тачанкамі. Агітацыя
в выглядзе плакатаў, банераў альбо на экранах. А экранаў, дарэчы, вельмі шмат па Ерэвану ў самых розных месцах. Экранаў здаравенных, на якіх відэо транслюецца. Агітацыя, ў маём разуменні, была даволі сціплая. І калі на экранах ўсё ж даволі часта розных сіл агітацыі такія прысутнічала, то вось тых жа самых плакатаў, банераў, ну, у параўнанні, напрыклад, з выбарамі, перадвыбарчым перыядам 24 года ў Батумі было ўкрай мала, я б сказаў так. Вельмі сціплая агітацыя была. Але зато, як любяць армяне, у выглядзе імпрэз Блин, вось это облом. Походу, я гаварыў ўсё ўпустую. Што ж, тады пачну заново. На радасць в запісе стрым будзе нармальным. Не ведаю, чаму разрываецца сёння стрым, мне не зразумела. Здаецца, тут заўжды нармальна было. Ну, скринкаст я правожу толькі другі раз. Што ж, паглядзім далей, на чым я там спыніўся. Напишите кто-нибудь в комментах, на чым я спыніўся. Вось на дадзен момант меня... О, оказывается, 4 подобайки, 48 человек меня ажно глядзіць. Напишите кто-нибудь, прерываўся, и то, что я рассказывал, мне рассказать яшчэ раз, ці гэта ўсё уже вы пачулі. Спадарства. Ну, а я пакуль што пакажу яшчэ раз гэтыя фоты і раскажу. Вось так пачыналась акцыя перадвыбарчая да Пашыняна. Гэтак же праводзілись акцыі, насколько я ведаю, і апазіцыйныя. Людзі пакрыху збірались. Ось такія канструкцыі раздавалі, бесплатна надувныя. Прям символ Пашиняна, сэрцайка. Ось цікавы сцяг. Напишите кто-нибудь в комментах, что это за сцяг, потому что я не знайшоў адказу, что гэта за сцяг. Іх было не один и не два, дарэчы, на мітынгу да Пашиняна. А тут я не змог пройти мимо гэтай ось кампаніі. Чыста іх чакаў, калі яны павернуцца да мяне і сфоткаць. Зусім маладыя, але ўжо людзі з пазіцыяй і прыйшлі самастойна паўдзельнічаць в такім мерапрыемстве. Гэта прям цікава. А вось гэты мужик, ну, ён вельмі стараўся свой плакат, шыльду раскрыць, патрапіць. Ну, фотоаб'ектыву ён, як убачыў, што я открываю фотоапарат, прям раскрыў, весь себе стараўся. Ну, я его сфоткаў, ладно, за кампанію з тымі. Дзесь у мяне на здымках ён і, што бачна, яго шыльду є, але тут я яе не загрузіў. Як толькі фотку я зрабіў, ён сышоў. Ну, ладно. Ось кампанія. Все хадзілі з гэтымі штукамі. Гэта мяне зацікавіла. Сцяг нейкі дзіўны, аднаколерны. Я думаў спачатку, што это сцяг Еўросаюза, але гэта, мабыць, не. Людзі збіраюцца. Ось тут нехта фоткаў, а яго фоткаў я. А вось чалавек раздаваў, хадзіў сцягі. Блин, выпаў планшет з рук, але бывае. Ён раздаваў сцягі Арменіі і Арцаха. Калі хто не ведае, вось гэты вось сцяг, вось гэты, з белымі ромбікамі у выглядзе трохкутніка. Гэта сцяг Арцаха, сцяг Нагорно-Карабахскай рэспублікі. Ну, гэта просто плакат. Ось такая цікавая канструкцыя. Так што спачатку я вам паказваю фоткі.
Самае цікавае, што куча людзей сидзелі нават, бачце, на газонах. Гэта не самая распаўсюджаная практыка у Ереване, але тут людзі сидзелі, іх ніхто не ганяў. Што мне, дарэчы, учапіла? І параўноўваў я, як бы гэта магло быць у Беларусі. Вось гэта фактычна акцыя, кіруючы на дадзены момант сілы, кіруючай партыі. Собралась огроменная куча народу, была забита вся площадь республики. Магчыма, там было несколько десятков тысяч человек. При этом не было никаких абмежаванняў, як туды пройти на саму площадь, только чтобы в фонтан не улезли, там стояли металличные турникеты. Нават не турникеты, металличные конструкции в выгляде плота. А со всех боков зайти можно было спокойно. Так, ходила довольно немалая колькасць полиции группками, але гэтай колькасці, калі б трэба было штосьці предухилить массовые, не хапіла. Плюс они выглядала, что были узброеныя по минимуму. И нават перед сценой особой полиции мало было. Калі Пашынян выступаў, прадстаўнікі яго партыі, прям было бачна, што чалавек свайго народа не баіцца. А цяпер уявіце Лукашэнку. Лукашенко пры такім скапленні народа, калі б раптам нават народ прыйшоў. Там же ахова, як мінімум, у цывільным стаяла бы як мінімум некалькі шэрагаў перад сцэнай. Больш таго, шанс, что добраахвотна пришли вось такая колькасць людей на мітынг, я лічу фантастычная. Вось гэта хор, які выканаў гімн Арменіі ў самым пачатку уже акцыі. Гучала, я скажу, класна. Само собой, куды ж без того, щоб пусціць каляровы дым. Гэта прям немагчыма было б. Тут я просто сняў чалавека, які спрабаваў сфоткаць на телефон тое, што далей будзе. Ён, дарэчы, мне пафігураваў і далей на адным з кадраў. Тут я не змог пройти мимо такой кампаніі. Я так разумею, маманя со сваімі деткамі стаяла. Вось тут они крышечку в іншым ракурсе. Все такие сур'ёзныя, про нешта гавораць, але все прыгожыя. Армянскія жанчыны, дарэчы, вельмі прыгожыя. А вось гэта здымак, як вы думаеце, што тут? Сапраўды чырвона-белы сцяг? Напишите, калі ласка, ў каментах хто-небудзь. Так, трэба паглядзець, а як тут каменты можна паглядзець у стрымкасці? Я вось гэта па праўдзе не ведаю. А дзе ж тут чат? Дзе тут чат паглядзець? Можа і пішуць людзі, а я не бачу. Не, гэта не чырвона-белы, на жаль, сцяг. Хаця ніхто не смог бы зразумець, што это не так, каб я сам не прызнаўся. Гэта... Я зараз пакажу, які гэта сцяг. Гэта вось гэты сцяг. Напишите мне хто-небудзь, што гэта за сцяг. Дарэчы, калі вам цікава, што я расказваю, спачатку несур'ёзная частка будзе ў стрыме, а потым я раскажу і багата сур'ёзных рэчаў, таму што расказаць є што. Вернемся к чырвона-беламу сцягу. Я яго, мабыць, паставлю потым на фон нашай размовы. Было шмат і такога. Раздавали, дарэчы, значки на магнітах, вельмі арыгінальныя, жоўтыя, абрыс Арменіі. Раздавали панкейки в упаковцы і, само собой, вось такой символикой на упаковцы. Так было крепко закрыто, что, не подковырнувши ножом, я открыть ту упаковку не смог. Ну и буклеты, само собой, раздавали. На мяне, конечно, калі я паспрабаваў взять буклет і значки, паглядзелі спачатку
задуменна, ці даваць мне такія рэчы. Ну, потом без слоў далі. А вось пра панкейк прям сказалі, калі ласка. Не загрузіў я стармазіў фоты сюды, але є фота плошчы, плошча была забіта пад завязку. На гэтай акцыі было, я думаю, як мінімум некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Плюс напрыканцы можна было бы сняць не толькі ў такім выглядзе Пашыняна. Гэта кадр, які я прама чакаў, пасля якога рашыў, што я магу сыходзіць з акцыі, таму што ўжо час шоў к канцу хаджэння аўтобуса, аўтобусы ходзяць до 10 вечара, а мне дабірацца цэнтра Еревана 6 кілометраў, вгару прытым. І што-то мяне ідці пешу ніяк гэта не радавала. Можна было сняць потым, як на канцэрце в гурце, які грае Пашынян, як барабаншчык прысутнічае, але гэта было б ужо вельмі позна. Поэтому я не стаў гэта чакаць. А вось чалавек прикольна спрабуе зняць, а я здымаю яго. Ну, тут выступали, и это все транслировалось по боках на двух здоровенных экранах, каб з любого месца плошчы можна было побачыць людзей, якія выступаюць, і гук быў такі, што не пачуць было немагчыма. Вось, дарэчы, і Пашыняна на экране таксама сняў. Шкада, што ў мяне няма целевіка. Каб быў целевік, я б яго і на тым кадры смог бы вось гэтак сняць. Ну, на гэта трэба грошы, якіх пакуль няма. Не ведаю, чаму, але скринкаст разрываецца ўжо каторы раз. На запісе гэтых затрымак не будзе бачна. Вось так мне переклаў гэту штуку GPT-чат, але ён, походу, памыліўся, таму што то, што мне скінулі, написано, што гэта партыя Пашыняна 56,7% галасоў атрымоўвае, а партыя Качарана 17,5%. Але, ну, я не ведаю. Дарэчы, цікава. Таму што арыгінал, я вам зараз пакажу, вось ён, з якога я перакладаў праз GPT-чат. А трэба будзе потым перакласці самому і праверыць. Хаця, можна было б гэта зрабіць нават зараз. Рэальнасць тым, што за што выступае не разумею, чаму разрываецца трансляцыя каторы раз. Але я хаця б памятаю, што я ўспеў расказаць, а што не успеў. Дык вось, партыя Пашыняна выступае за то, каб мірныя дамовы скласці са ўсімі суседзямі, паадкрываць межы з тымі краінамі, з якімі ўжо вельмі даўно межы закрытыя, а ажно з 91-го года закрытыя межы з Турэччынай, і вельмі шмат год, само сабой, ну, з таго ж сама 91-ці 93-го года з Азербайджанам. Па-другое, за вельмі цесную супрацу з ЕЗ, уключаючы спачатку асацыяцыю з ЕЗ, до 28-го года абяцана безвізавы рэжым для грамадзян Арменіі з ЕЗ. І так, сейчас что-нибудь открыем цікавае, каб не было чисто мой экран. Вот давайте, хай гэта будзе. А паступова, што Арменія будзе імкнуцца да ўступлення ў Еўрасаюз. Адным словам, гэта партыя, якая выступае за рух наперад, за то, каб Арменія мянялася і развівалася. Є іншая партыя, такая як Моцная Арменія, там Роберт Качаран, Карапетян, не памятаю імя, алігарх, які, дарэчы, цяпер арыштаваны, удзельнічаюць. Гэта, як тут лічыцца, прарасійскія кандыдаты, в тым сэнсе, што не ўсе яны прама падтрымліваемыя Расіяй,
але все яны выступающие за то, каб захаваць добрыя адносіны з Расіяй, Арменіі і захваць уплыў Арменіі. Маўляў, без Расіі Арменія не выжыве. Смешна, конечно, улічваючы, што апошняя вайна з Азербайджанам показала, што Расія проста не будзе ўмешвацца. За што, дарэчы, вельмі шмат людзей на Расію нарэшце пачалі глядзець па-іншаму в Арменіі і вельмі пакрыўджаныя. Для нас, дарэчы, эмігрантаў таксама важна, хто пераможа на гэтых выбарах, таму што пры праеўрапейскім курсе, само сабой, гэта будуць больш-менш, хай, конечно, можа быць, будуць паступова ускладняцца умовы знаходжання і працы для эмігрантаў, якія збеглі ад сваіх рэжымаў у Арменіі, але як мінімум ніхто не будзе выштурхоўваць з краіны і ніхто не будзе выдаваць дыктатарскім рэжымам, напрыклад, таму ж Лукашэнку. Калі раптам пераможа прарасійскі блок таго ж Качарана-Крапіцяна, я баюсь, тут месца в бліжэйшыя месяцы такім, як я, не будзе. Гэта вельмі чётка, падобную штуку было бачна пасля выбараў 24 года Сакартвэла. Я браў інтэрв'ю у аднаго навукоўца і да таго ж апазіцыйнага актывіста на той момант, якімі ён прадказаў ўсё, што па сутнасці і пачало ўвасабляцца ў плане законаў паступова грузінскай мечтой, і людзям сталі ствараць максімум складанасцяў у плане работы, знаходжання в краіне і выціскаць людзей, якія неугодныя таму ж самому рэжыму Лукашэнкі. Хадзілі чуткі, што, напрыклад, хоць і не выдаюць Беларусь Сакартвэла беларусаў, многіх, але є указівкі, каго пры магчымасці трэба выціскаць за межы Сакартвэла. На шчасце, є такая краіна, як Арменія, якая пакуль такіх людзей прымае. За што, дарэчы, вялікі дзякуй. Я вельмі спадзяюсь, што на гэтых выбарах уже час галасавання скончыўся, таму я магу сваё меркаванне сказаць. Я вельмі спадзяюсь, што партыя Пашыняна грамадзянскі дагавор, грамадзянская дамова, яна пераможа, і нам гэта дасць магчымасць нармальна тут знаходзіцца, працаваць, жыць. І пакуль мы тут працаваць на карысць Арменіі. В прынцыпе, гэта асноўная інфармацыя, якую, прабачце, якую пра выбары і варта было б сказаць. Самае цікавае, ведаеце, не доўгі час сустракаў толькі прарасійскіх армян, і нават тыя, якія гаварылі, што в Украіне Расія робіць неправільныя рэчы пасля 22 года, яны все равно прызнавалі, што Расія моцная і яе цікавосткі... не все я сказаў, згадаў, што забыў сказаць, кое-што важнае. Трэба будзе ўлічваць. І вось апошнім часам я сустрэў так немало людзей, якія не баялись сказаць слава Украіне публічна. Напрыклад, калі я фатаграфаваў аднаго чалавека, каля помніка Шэўчэнку, праходзілі 3 мужика армяніна ў гадах, і прям мне сказалі слава Украіне. Сярод бела дня, пад вечар. І гэта не моладзь, якая была б больш-менш, здаецца, прасветлённая і ліберальная. Гэта людзі ў гадах, значыць, не ўсё так кепска. Хаця былі і іншыя выпадкі, як, напрыклад, аднаму майму знаёмаму, які зараз тут працуе в адной кафешцы, выдалі, што ты не ўзгадвай, што ў цябе є украінскія карані, загаварваеш, што армяне ў мяне прям сёння на языку.
З Россией ты вось скажи, что ты русский, потому что тут в Армении украинцев не любят. Я и такое. И такого больше, насамрэч. До рэчы, вельмі напружила расійскі бок. Ну, конечно же, Лукашенко, что Армения хочет оторваться от России и пачаць будаваць самастойную палітыку надалей. Пачалась, па сутнасці, гандлёвая вайна. За апошні месяц, нават, здаецца, менш, чым за месяц, за паўмесяца, позабаранялі аграменную колькасць пазіцый того, что вырабляе, вырошчвае и экспортировали в Россию с Армении. Я все, коли буду перелічваць, гэта прям доўга, поэтому я по основных позициях только назову. Спочатку забаранілі кветкі, маўляў, там знайшлі некія захворванні, якія могуць распаўсюдзіцца па Расіі. Потым забаранілі джырмук, гэта мінеральная вада, якой армяне вельмі ганарацца. Потым забаранілі каньякі, маўляў, там штосьці не так. А потым разнастайную раслінную прадукцыю накшталт персікаў, памідораў і селяніны. Адным словам, нармальныя паводзіны расійскага боку. Гэта іхнія любімыя паводзіны. Калі не гарачая вайна, то война торговая, але каб война. Насколько распаўсюдзілась інфа, і яе пацвердзіў армянскі бок, тым ліку ціск на выбарцаў, да якіх маглі дацянуцца, праводзіла і расійская вайсковая база, якая знаходзіцца ў Гюмры. На шчасце, народу там зусім мала, 10-1500 чалавек. Поэтому при ўсём старанні ўплыў вельмі моцны яны аказаць явно не ў стане, што вельмі радуе. Ну што ж, чакаем вынікаў выбараў, спадзяемся на то, што пераможа партыя, якая ідзе ў Еўропу. Але то, што партыя прарасійская таксама пройдзе ў парламент, гэта ўжо зразумела. І поэтому, я так разумею, прыняцця законаў простага далей в Армении не будзе. Але гэта, конечно, все равно не тупик, гэта просто крышечку складаней. Россия, что своими заходами робіць? Ну, Евросоюз заявил, что сейчас выделить на падтрымку Армении 50 миллионов евро. Не ведаю, наколькі это великая сумма для Армении, але далей яшчэ было заявлено, что будут открываться рынки для многих армянских товаров. До речі, як мне казали многие мои сябры картвелы, калі Россия забараніла поставки вин картвельских в Россию, и их стали поставлять в Евросоюз, то хотя бы отсеялось все низкоякостное, и якость вина вельмі моцна выросла. Гэта пашло краіне не на шкоду, а на карысць. Поэтому я амаль не сумнеюсь, что на карысць пойдзе и эта гандлёвая война для Армении. Вось такие вось пироги спадарства. Что ж, можно было бы еще багато чего рассказывать, але я не бачу активности в чате, поэтому не упэўнен, что вельмі багато кому оказалось цікава то, что я рассказывал. Але калі раптам цікава, то поделитесь по ссылке на гэты стрим. Поставьте подобаечку, напишите что-нибудь в комменте. Хотя бы на тыя пытанні адкажыце, якія я тут задавал. И до новых сустрэч, спадарства. Да побачення. Так, я так разумею, что... Ага, вот.
Ну, я, здаецца, зразумеў, у чым была моя памылка. Не трэба было такім спосабам выходзіць. Я тады адключаюсь. Ну што ж, яшчэ раз тады развітваюсь, бачу, што 6 падабаек, даволі не кепска. Шкада, што ніхто ў чаце нічога не напісаў. Мне было б цікава праверыць, як это працуе менавіта ў стрымкасце. Буду далей чытанкі рабіць у варыянце стрымкастаў той же самай гісторыі Расіі. Буду прыдумаць, які жанр можна яшчэ ў такім варыянце рабіць. І, канешне, буду адраджаць стрымы шпацыры па Ереване. Я тут знайшоў, што яшчэ можна паказаць, што я не паказваў у мінулым годзе. А магчыма, здыму стрым, калі я буду ўдзельнічаць уже не як аператар, а непасрэдна адстрэльвацца на вардавары. Ну, гэта будзе хаця б прыкольна. Всё, даражэнькія, да пабачэння.